Ніна Мацяш – паэтка, перакладчыца, заслужаны дзеяч мастацтва Беларусі, анаровы грамадзянін горада Белазёрска. Яе паэзія ўражае сваёй глыбінёй і філасафічнасцю, але я хачу паказаць, як яна шчаравала над перакладам. Праца перакладчыка надзвычай складаная. Трэба не толькі змест захаваць, але і рытм, і рыфму, і мелодыку мовы. Да гэтай працы яна адносілася надзвычай патрабавальна. Вось прыклад пераклада аднаго з вершаў з французскай мовы «Жыве кардыналя». Глядзім на назву і бачым, як аўтарка шукае адпаведнае слова ўжо для назвы. Усім, разам, сумесна. Змест прачытаць немагчыма з заправак. Наступны варыянт. Чытальны, але аўтарка ўдасканалівае твор. І, наконец, трэці варыянт. Быццам усё ўдасканальна, ды толькі аўтарка так і не надрукавала яго, паколькі лічыла, што не справілася з задачай. А яшчэ хочу звярнуць вашу ўвагу на гэтую невялікую выставу незвычайных работ Ніны Мацяш. Яны выкананы пры дапамозе птушынага пяра. Яна сама прыдумала гэтую тэхніку яшчэ 80-е гады. Доўгі час не ведалі, як іх назваць. І вось, беларуская пісьменніца Алена Васілевіч прапанавала назваць перкаграфія. А слоў «пёрка» – «пяро» і «графа» – «пішу». Карціну ж пішуць. Так і прыжылося гэтае слово. Мы прапануем наведвальнікам майстар-клас па перкаграфіі. Калі ласка, замаўляйце і правядзем вас жыццёвымі сцежкамі паэткі. Пачытаем яе вершы, паспяваем песні. Гімн гімназіі таксама стварыла паэтка. Паслухайце. Гімназія для нас і творчасць, і натхненне, тут выміраем лёсны для сябе. Давермася сабе, што ўмеем